Ці ведалі вы, што Эльза з халоднага сэрца першапачаткова была ліхадзейкай? Захапляльная гісторыя сясцёр Эльзы і Анны заваявала сэрцы гледачоў дзякуючы чароўным героям, дынамічнаму сюжэту і арыгінальнай адаптацыі казкі «Снежная каралева». Але спачатку сюжэт быў значна бліжэй да тэксту Ганса Хрысціяна Андэрсана. Першапачаткова Эльза была антаганісткай, а ўсе станоўчыя рысы належалі яе сястры Анне. Але рэжысёр Крыс Бак імкнуўся стварыць гісторыю, якая выклікала б глыбейшыя пачуцці, чым класічная казка. Праз некалькі гадоў працы над сцэнарыем Эльзу пераўтварылі ў зусім іншага персанажа. Замест халоднай і жорсткай ліхадзейкі яна стала ранімай дзяўчынай, якая пакутуе праз свой дар, што прыносіць боль блізкім. Гэтая трансфармацыя зрабіла яе гісторыю нашмат больш эмацыйнай і блізкай гледачам. Пазней студыя «Мой родны гук» стварыла беларускую лакалізацыю «Халоднага сэрца» першай і другой часткі, запісаўшы пры гэтым больш за 15 песень на беларускай мове. Паглядзець гэта можна на Анібеле альбо іншых падобных пляцоўках.